Святыня з усіх святынь, спаленая хатынь. Каўтаючы горкі дым, па кім жа ты звоніш, па кім? У засені яблынь і груш, тут, як арган гуло, ад рання да рання сяло. 149 груш, 149 душ. І 26 двароў, гэтулькі ж гаспадароў, і 26 гаспадынь, родных братоў і сясцёр, усю да звання хатынь кінулі ў касцёр. Край наш вайна малола, 2 мільёны з паловай выразала, як пілою, дочак і лепшых сыноў. Хто з фронту, а хто з палону, да жонкі, дзяцей не прыйшоў. Не вернецца больш дамоў, не 26 суровых, а 2 мільёны з паловай на Беларусі званоў. Звоняць, гудуць званы. Ахвяры апошняй вайны голас свой падаюць, каб мільярды званоў на шары зямным ізноў не загулі з каміноў. Боль наш і смутак адзін, спаленая хатынь.